У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, вітаю вас у 21-ю звичайну неділю у нашій святині. Собираемся на разважание Божьего Слова. Приходим тут, как посилковаться над святейшим телом, как познать больше Бога и больше познать самих себе. Ахвяру святой мши складаю у интенции
за померлых Глафиру и Людмилу. Вечный спачин дай им, Пане, А святло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають в покої вічним. Амінь. а зараз покорно просим Пана Бога нашего, ка посвятил воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Нехай Он допоможа нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте хросту. Усімагутны вечны Божа, Ты пожадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў дзень Твой, Пане, аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Христа, Пана нашага. Что обещал я у час хрещения, щиро усё приймаю, годно сповнять Бога наставлені, в єдності жадаю. Богу подяку вознесем, кличая нас у Божий дом, зим би завсёди прагну. Богу подяку вознесем, кличая нас у Божий дом, зим би завсёди прагну. Нехай усімагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую хрыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокою, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе,
Молимся. Боже наш Отче, Ты еднаешь души верных у одиным имкненни до неба. Дай народу Твоему любить Твои наказы и жадать исполнения Твоих обетцаний. Как вся род зменливости этого свету, мы узносили наше сердце туды, где знойдем соправдную радость. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Я ведаю учинки іхні і задуми іхні, і прийду сабрать усе народи і мови, і яны прийдуть і убачать славу мою, і установлю сярод іх знак, і пошлю отел з іх до народов, у Тарс, Пул і Луд, у Месах, Тубаль і Яван, на далекія астравы, якія не чулі пра мяне і не бачылі славы маёй. Яны абвесцяць славу маю між народамі і прывядуць усіх братоў вашых з усіх народаў і прынашэнне Пану на конях, калясніцах і насілках, на мулах і варблюдах у Іерусалім, на маю святую гару. Кажа Пан, як прыносяць сын Ізраэля прынашэнне ў чыстым начэнні ў дом Пана, і прызначаў некаторых з іх святарамі і левітамі. Кажа Пан». Гэта Слово Божие. Идите и обращайте Евангелие. Идите и обращайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте Его все племены, бо великая над нами Его милосердность, и верность Его трывае навеки. Идите и обращайте Евангелие. Читання послання до Габрея. Брати, ви забилися про заохочення, якое каже вам, як синам. Сине мой, не погарджай покаранням Пана і не падай духом, коли Он докарає тебе. Бо кого Пан любить, того і карає, і б'є кожного, кого приймає як сина. Будьте терпливі до покарання. Бог ставиться до вас, як до синов. Ті ж єсть такий син, якого б не карав батько. Тепер усілякое покарання здається не радостю, а смутком. А пізніше його принесе мирний плен справедливості тим, кого виховувала. Тому випростайте ваші опавшие руки и ослаблые колени. Робите простые стежки ногами вашими, каб кульгавы не збочив, але каб выздоровел. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорога и правда и життя, каже Пан.
ніхто не приходить дається інакш, як тільки праз мене. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Луки. У той час, накіроўваючыся ў Єрусалим, Єзус праходзіў праз гарады і вёскі і навучаў. І нехта сказаў яму: «Пане, няўжо мала тых, хто будзе збаўлены?» Езус жа сказаў ім: «Імкніцеся прайсці праз вузкую браму, бо кажу вам, многія будуць спрабаваць увайсці, але не змогуць. Калі гаспадар дому устане і зачыніць дзверы, тады вы, стоячы па-за домам, пачнеце стукаць у дзверы і казаць: «Пане, адчыні нам!» Але ён скажа ў адказ: «Не ведаю вас, адкуль вы». І пачнеце казаць: «Мы елі і пілі перад табою, і на вуліцах нашых навучаў ты», але ён скажа вам: «Не ведаю вас, адкуль вы. Адыдзіце ад мяне ўсе, хто чыніць несправядлівасць». Там будзе плач і скрыгатанне зубоў. Убачыце Абрахама, Ізаака і Якуба і ўсіх прарокаў у валадарстве Божым, а сябе выкінутых вон. І прыйдуць з усходу і з захаду, з поўначы і з поўдня, і сядуць за стол у валадарстве Божым. І вось будуць апошнія, якія стануць першымі, і будуць першыя, якія стануць апошнімі. Гэта слова Пана. Не ведаю вас, адкуль вы. Адыдзіце ад мяне ўсе, хто чыніць беззаконне. Пра слова Бог прамаўляе да нас. Непасрэдна пра Святое Пісанне, а тым больш праз разважанне Божага Слова у часе Святой імшы. Мы знаходзімся ў прысутнасці Божай. Бог ёсць тут. Божы Сын скрыты на свяцейшым сакраменце ў табернакулю. І гэта для нас вялікая ласка і вялікая радасць быць блізка Пана Езуса. Як жа цудоўна, калі сэрца прамаўляе да сэрца. Можна ўзяць сэрца сужанкаў. Як цудоўна ў сям'і, калі сэрца прамаўляе да сэрца мужа, жонкі, і сэрца чуюць адно другое. А як жа цудоўна, калі мы чуем, як прамаўляе да нас Божае сэрца, любячае, міласэрнае. Як жа шмат Бог чыніць для нас. Сённяшні дзень – гэта Божы дар. Бог дае нам, каб мы яго не змарнавалі, а скарысталіся з яго. Скарысталіся духоўна, скарысталіся для добрых учынкаў, скарысталіся для будавання Божага владарства ўжо тут, на зямлі, у сабе, у сваіх душах. Бо Божае сэрца вылівае на нас так шмат ласк, толькі ці мы адчыняем сваё сэрца. Цудоўна, калі сэрца прамаўляе да сэрца, але цудоўна тады, калі сэрца чуець прамову іншага сэрца. Як мы можам зразумець, ці маё сэрца адчынена на Божыя дары, на Божую ласку, на Божую мову? Вельмі проста. Аналізам адчыненага сэрца з'яўляецца
любоў. Падумайце зараз, для чаго вы найбольш пасвячаеце часу? На што ў вас больш часу ідзе на працягу дня, тыдня, месяца ў жыцці? Бо любоў гэта у нейкім сэнсе ахвяраваны час. Час прысвечаны чамусьці. Вельмі проста. Пытанне. Чаму я больш пасвячаю часу? Богу на малітве, інтэрнэту, тэлевізару, размовам? Чаму я больш прысвячаю часу? Если телевизору, то я больше кахаю телевизор, чем Бога. Если интернет, то больше кахаю интернет, телефону. А где у меня Бог? Сколько часу я присвячаю Богу? Мы можем сказать, як мы можем присвятить, мы ж працуем, мы ж на працы, мы кожны заняты. Так? Але ёсць мудры выхад з такой сітуацыі – прысвяціць сваю працу Богу. Хай моя праца добросумленная, якасная, будзе малітвай. Бо можна маліцца не толькі словамі. Цудоўна, калі мае словы згаджаюцца з учынкамі. Можна маліцца жыццём. Так, я павінен працаваць, павінен зарабляць на нейкі дастатак, каб было ў сям'і, каб тварыць нешта, будаваць. Але хай жа гэта будзе маёй малітвай. Гэта час, прысвечаны працы, я прысвячаю Пану Богу, добросумленнай працы, не абыякавай. Бог не любіць абыякавай працы, і мы таксама не любім. І пытанне, для чаго я больш прысвячаю часу? І менавіта прысвячэнне часу кажа пра маю любоў да Бога і кажа праз маё адчыненае сэрца, я адчыняю яго для Бога. Вынікам усяго гэтага з'яўляюцца тыя дзверы, пра якія кажа сённяшняе Евангелле. Калі гаспадар дому увойдзе і зачыніць дзверы, тады, стоючы па-за домам, пачнеце стукаць у дзверы і казаць: «Пане, адчыні нам». А ён скажа: «Не ведаю вас». Старайцеся ўвайсці праз вузкую браму. Шырокая брама уседазволенасці чалавека вядзе у іншым накірунку вельмі часта. Если я хочу нешта асягнуць, да нечага дабіцца, нешта атрымаць у жыцці, я прыкладаю высілак. І гэта для мяне каштуе, бо я працую над гэтым. Хачу нешта дасягнуць. Таксама як спартовец, які ўсё жыццё працуе ради аднаго медалю, славы. Кожнага дня працуе над сабой, каб недзе добра выступіць. Таксама і мы, як тыя спартоўцы духоўныя, павінны старацца ўсё жыццё цвічыць сябе духоўна, каб атрымаць тую адну ўзнагароду. Якую? Неба. Божае валадарства. Если я сегодня працую, а завтра уже не працую, это бывает так. Великий пост я пашчу, а іншыя дні хай так будзе, як ёсць. Великий пост я прысвячаю больш часу малітве, бо гэта спецыяльны час. А там далей, если спартовец будзе так, тыдзень працую, месяц не працую, ніколі не асягне. Бо прыйдуць з усходу, з захаду, з палудня, з поўначы і займуць вашыя месцы. А вас не ведаю, бо слаба працавалі, слаба імкнуліся, мала прысвячалі часу. Дык хто ж будзе збаўлены, сёння пытаюцца у Езуса. Няўжо мала тых, хто будзе збаўлены?
ці мы будзем збаўленыя? Зададзём сабе пытанне. Ці я буду збаўлены? І сам сабе магу даць адказ. Правда? Перад сабой звычайна чалавек не крывадушнічае. Кажа сабе праўду. Я такі, вот такія дрэнныя, а можа я тут добры, зараз я лепшы, быў горшы, нешта я сягнуў. А Бог видіць кожны мой учынак. І Бог дае нам сённяшні дзень, каб мы працавалі. Дае нам людзей у нашым жыцці, сустракаемся з людзьмі ў нашым жыцці, якія дапамагаюць нам узвесці да неба. Мы часам кажам, што гэты чалавек такі дрэнны, ён нам перашкаджае, ён іншы, ён чыніць нам зло, крыўды, абмаўляе. Ведаеце, але гэты чалавек, але гэта для мяне выпрабаванне, які я. Ці я на зло адказваю злом, ці на зло адказваю добром. Я не адказваю за іншага чалавека, адказваю перад Богом за сябе. Если я люблю іншага чалавека, нават самага дрэннага, які мне чыніць зло, то я становлюся на ступеньку на одну, на другую вышэй. І хто ж будзе збаўлены? Буду збаўлены, если я такі маю падыход да жыцця. Усё жыццё гэта пілігрымка такого выпрабавання маёй веры. Кожнага дня, кожнай хвіліны. Зараз пытанне, вот, пра што зараз думаеш? Дайце сабе адказ, пра што зараз думаеце? Тут пан Езус, нешта я кажу, Божае Слово, а дзе мае думкі? Далі адказ? Нудна кажу. Каб думаць пра Божае Слово, трэба нейкі укол рабіць, каб адчуць, правда? А можа, у цішыні можна думаць пра Божае Слово, а не думаць, у мяне праца там, гэта я не зрабіў, у гэтым праблема, там радасць, з кімсьці сустракаюся. На малітве часта прыходзяць гэтыя думкі. І зноў адказ. Ці я прысвячаю гэты час зараз Пану Богу? Таксама сведчанне маёй любові. Можам сказаць, так нашыя ж думкі, яны вольныя. Як я казаў, жанчына 5000 думак мае ў одну хвіліну. Ведаеце, як можна якую думку улавіць і за якой думкай ісці? Ведаеце, думак шмат, але як цудоўна зайсці ў памяшканне, у якім ёсць парадак, правда? Прыемна быць там, а калі ёсць шмат смецця, бардак. Ну, таксама ў нашай галаве павінен быць парадак. Гэта можа не адразу даецца. Трэба пачысціць, памыць, прыбраць некалькі разоў, каб гэты парадак дасягнуць. Таксама і ў галаве, если быў бардак, то можна дайсці да парадку ў сваіх думках, у сваіх разважаннях. Сёння Езус жадае, каб мы занялі свае месцы у небе. Вось апошнія будуць першымі, і першыя стануць апошнімі. Гэта не заканамернасць, што так ёсць і так будзе. Так можа быць. Мы, якія лічымся першымі, можам стаць апошнімі. Чаго? Таму што мы не апраўдваем сваім жыццём таго, кім мы лічым сябе. Такія смутныя ўсе, слухайце, напалохаў вас. Не хачу палохаць, бо вера — гэта радасць.
Сёння скажем, што ў маім сэрцы жыве Бог. Я яго люблю. Я усім сваім сэрцам хачу пачуць тое, што Ён хоча мне сказаць. Можа, мне не атрымліваецца, бо я слабы, маю так шмат перашкодаў, але я імкнуўся да гэтага. Стараюся быць. І если я пачую хоць одно Божие Слово, если я его празважаю і увяду ў сваё жыццё, то гэта радасць. І трэба радавацца жыццю, радавацца цярпеннем, радавацца выпрабаваннем, радавацца тым радасцям, радавацца сённяшняму дню. Бо вера — гэта радасць, не смутак. Радасць асягнення, радасць кроку наперад, радасць жыцця. Хай усім гэтым Бог нам благословляе. Амен. Зараз вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, с Отца народженного, и роду всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, праздня Богу все сталось, и Он для нас людей и для нашего избавления зашел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов придя у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророков. Веру у один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Приносим Пану молитвы за нас самих, за святый костел и за весь свет. Молимся за святый костел, каб усе люди могли знайсці ў ім крыніцу збавлення. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за все народы свету, каб яны адчынілі дзверы сваіх краін Христу. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за миссионеров, каб усяму свету яны абвяшчалі Евангелие Христа. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх померлых верников, каб Христос прыняў іх у владарство небесное. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраных, каб не гледзячы на цяжкасці, мы захавалі праўдзівую веру. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в интенции этой святой мши за померлых, святой памяти Глафиру и Людмилу, каб добрый Бог принял их до своего владарства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об супокоі ў свеце, об заканчэнні войнаў і святло Духа Святого для тых, ад каго гэта залежыць. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за вязняў, об моцную надзею і веру. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх працаўнікоў, ахвярадаўцаў, дзякуючы каму вядуцца працы ў нашым касцёле, каб добрый Бог усім ім адудзячыў. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Боже, выслухай наши просьбы и веди нас
шляхами збавлення праз Христа Пана нашого. Амінь. Наш Пан хлеб небесный між нами живе, и Он сумным надею и радость дает. Хотя что нас хлебом життя. Нас на алтарь, как встать нам поживай, да есть белда. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабым, дає і гостива у серці своїм, любов'ю святою лагодить наш боль, і сум розганяє надії світло. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Пане наш Боже, Твой Сын Своею ахвярою на крыже откупил нас и учинил Своим народом. Просим Тебя, спошли Твоему костелу дар едности и супокою, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце, і до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна это и справедливо, слушна и збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Твоя безмежная слава выявилася ў Ты, что Ты своею Божою моцаю пришел на допомогу людям, и про своего Сына, який став чоловіком, вызволил нас от вечной смерти. И таким чином усім, кого загубил грех, вернув життя про смерть нашого Пана Єзуса Христа. Праз Його Твою велич прославляють хори ангела, які завсёды радуються перед Твоим обличчям. Просим, кабы наши голосы долучилися до их, разом з ими вскликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля полны хвалы Твоей, Хосанна вышия, благословленный
Сапраўды, Божа, Ты святы і крыніца ўсялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў тыя падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу. Вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле.
і наводь нас у спокусу, але збав нас Бога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и приистя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокою сим нам, Боже, спокою сим нам, доброзычливо руки потиснем суседям, всем усмехнемся, будем навек рады. Бог помеж нами, Бог между всеми нами. Бараку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Бараку Божий, який береш на себе грехи свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоною. Пане, я не варты, Как Ты Ты войшов войшов до до меня, меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. честь Тебе, слава, Наш добрый Пане, с веку до веку не перестанет. С веку до веку не перестанет. И
Помолимся. Милосердный Боже, праз гэты эўхарыстычны пасілак верні здароўя нашим душам. Перемяни нас дзеяннем Твоей ласки и дапамажы нам, каб мы заўсёды былі Табе даспадобы, праз Христа Пана нашага. Послухайте объявы. Сегодня 24 жніўня, 21 звычайная нядзеля. На гэтым тыдні нас чакаюць наступныя ўспаміны. А менавіта у панядзелак, 25 жніўня, ўспамін святога Людвіка, 26 жніўня ўспамін свяцейшай панны Марыі Чэнстахоўскай, 27 жніўня ўспамін святой Монікі, 28 жніўня ўспамін святога Аўгустына, біскупа і доктара касцёла, 29 жніўня ўспамін мучаніцтва святога Яна Хрысціцеля. У наступную нядзелю, 22-ю нядзелю звычайную, распачынаюцца парафіяльныя місіі. Пройдуць яны з 31 жніўня па 7 верасня і праводзіць іх будзе ксёндз Андрэй Бука. Час місіі – гэта святы час. Кожны павінен скарыстаць з гэтага часу, прысвячаючы свой час Богу. Пра гэта мы сёння казалі. Місіі пакажуць, наколькі ў нас в нашым жыцці прысутнічае Бог. І чаму мы больш прысвячаем часу? Ці Богу, ці тэлевізору, ці тэлефону, ці інтэрнету, ці проста пустым размовам? Будзе бачна адразу, ведаеце, такі пробнік. Як бы у розетку уставілі, о, тут плюс, а тут нічога няма. Можа нічога няма, а можа штосьці ёсць. Кожны мае аднолькавыя умовы. На заканчэнне святых місій святую імшу о 12 гадзіне 7 верасня узначалі ксёндз арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч. І менавіта на этой імшы 7 верасня 11 гадзіне будзем маліцца за усіх ахвярадаўцаў, працаўнікоў, парафіянаў, якія працавалі пры рамонце святыні, добраўпарадкаванні тэрыторыі. Будзе такая святая імша удзячнасці Богу і удзячнасці ўсім людзям. Запрашаю вас. Таксама ў часе імшы адбудзецца свячэнне місійнага крыжа, які яшчэ трываюць працы для ўпрыгожвання. Будзе пасвечаны вітраж, які мы бачым у галоўным алтары ў акне, вітраж з выявай Духа Святога ў постаці голуба і абраза нараджэння Маці Божай, яшчэ без рамы, але не рама галоўная, галоўны абраз. Вось. Адносна місій, святыя імшы будуць у нас у большасці вечарам, о 19 гадзіне, каб вы успелі прыйсці з працы. Я думаю, будзе добра. Таксама на нашай старонцы, у Вайберы, таксама ёсць на дасцы аб'яў, плакат. Можна зрабіць здымак, каб ведаць. Чытаць не буду, бо будзе зашмат чытаніны. Галоўнае, каб вы былі на святых імшах о 19 гадзіне, а таксама у сераду о 12 гадзіне і ў пятніцу, если хто можа, кай ласка, карыстайцеся са споведзі, прывядзіце сваіх дзяцей, скажыце, што будзем спавядаць о 12 гадзіне аж да вечара. Будуць святары, таксама будуць набажэнствы, будуць літургіі розныя. Пры выхадзе з касцёла можаце зрабіць здымак, каб ведаць, што будзе калі. Запрашаю вас. Кожны дзень місіі будзе таксама мець сваю тэму, свае пастановы, свае пытанні, на якія кожны будзе даваць адказ. Я, напэўна, сёння іх вывешу. На кожны дзень місіі свая тэма і свае пытанні для сябе. І у чым я буду лепшы. Так, 7 верасня традыцыйна у нашай парафіі арганізоўваем кірмаш. Это у нядзелю, перад фэстам, бо фэст будзе у нас у панядзелак. І ўсіх, хто рамесельнікаў, усіх, хто вырабляе, гатуе, малюе, пячэ розныя вырабы, рэчы, будзем усім рады. Перакажыце, запрашайце, бо ёсць месцы, правда, яшчэ няма навесаў, але
может, будут стоять некие наметы. Дождя не будет, бо молимся в доброе надворье. І на 7 вересня, починаючи від 9-10 годині, перекажите, хто може, калі ласка, може так само удзельнічаць у этой кірмашы. 7 вересня пасля святой імшы о 12 године адбудзецца музыкальнае віншаванне для ўсіх прысутных, выканае яго Прыляскоўская Надзея на нашым цудоўным аргане, каб таксама парадаваць нас тымі плёнамі місій, якія мы перажывём, і это будзе такім вянцом радасці, спеву, большасці музыкі, каб это закрапілася, як так ёсць, хто рабіў здымкі, ёсць прасвяцитель, а ёсць зацвярдзитель, каб это было моцным у нас. 8 вересня парафіяльнае свята нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, тытул касцёла, і в нашым касцёле будзе святы імшы о 12 године, 18:30 вечарам. Святую імшу 18:30 узначаліць мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, ксёндз арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, таксама запрошаныя святары. Гэта 8 на вечар у 18:30. Так што нас чакаюць цэлы тыдзень працы духоўнай, а потым 2 дні такой радасці з прысутнасці біскупаў нашай парафіі, малітвы, плёнамі місій і радасці з нараджэння Маці Божай, той, якая дала свету збаўцу, той, якая апякуецца намі, нашым касцёлам, нашай парафіяй. Будзем дзякаваць Богу за Марыю. Аб'явы таксама можна прачытаць пры выхадзе з касцёла, на нашай старонцы, на сайце. Так, яшчэ. Напэўна, на гэтым тыдні буду запрашаць троху да працы. Могуць прыйсці жанчыны, бо вежа у галоўным у большасці ўсё памалявана. Трэба троху папрыбіраць вакол касцёла, тыя пліткі там пачысціць, каб не больш прыгожыя былі. Можна прыхадзіць у любы час і з якімі-небудзь там чысцілачкамі, каб прыбраць тую фарбу, якая накапала, якую так неакуратна нашы фарбоўшчыкі памалявалі. Жартую. Вельмі акуратна робяць, але не ўсё глядзіш. Вось. Дзякую вам за вашу ахвярную працу, за вашу прысутнасць, за ваши малітвы. А яшчэ прыбіранне касцёла, група номер 4. Дзякую ўсім, хто прыбірае касцёл, дбае пра чысціню. Прыемна, калі прыезжу святыня, тут чыста. Правда? Нехта прыбраў. І гэта самая чысціня недзе вучыць нас таксама чысціні усюды. Зараз песня на выставенне літанія да Маці Божай і благаслаўлення свяцейшым сакраментам. Памолімся сёння ў інтэнцыі нашых працаўнікоў, у інтэнцыі ахвярадаўцаў, у інтэнцыі ўсіх тых, хто належыць нашай парафіі, а Божым благаслаўленні. Сыне, Откупитель свету Божий, Змилуйся над нами. Духу Святый Божий, Змилуйся над нами. Святая Троица, один и Божий, Змилуйся над нами. Святая Мария, Молися за нас. Святая Богородица, Молися за нас. Святая Панна над паннами, Молися за нас. Мати Христова, Молися за нас.
Маті Костьола, молися за нас, Маті милосердності, молися за нас, Маті ласки Божої, молися за нас, Маті надії, молися за нас, Маті прочистая, молися за нас, Маті беззаганная, молися за нас, Маті непорушная, молися за нас, Маті невинная, молися за нас, Маті наимилейшая, молися за нас, Маті найцудовнейшая, молися за нас, Маті доброй ради, молися за нас, Маті Створителя, молися за нас, Маті Збавителя, молися за нас, Панна наймудрейшая, молися за нас, Панна хвалы годная, молися за нас, Панна прославленная, молися за нас, Панна могутная, молися за нас, Панна ласкавая, молися за нас, Панна верная, молися за нас, люстра справедливости, молися за нас, столица мудрости, молися за нас, причина нашей радости, молися за нас, святыня духовная, молися за нас, святыня хвалебная, молися за нас, святыня славная побожности, молися за нас, ружа мистычная, молися за нас, вежа Давидова, молися за нас, вежа с кости слоновой, молися за нас, золотый доме, молися за нас, ковчег заповета, молися за нас, брама небесная, молися за нас, зорка ранешняя, молися за нас, оздоровление хворых, молися за нас, притулок грешных, молися за нас, полегка мигрантов, молися за нас, сутешальница засмученных, молися за нас, успомога христианам, молися за нас, королева анелов, молися за нас, королева патриархов, молися за нас, королева пророков, молися за нас, королева апостолов, молися за нас, королева мучеников, молися за нас, королева веровызнавцев, молися за нас, королева панна, молися за нас, королева усіх святых, молися за нас, королева без граху першородного зачатая, молися за нас, королева у небо взятая, молися за нас, королева ружанца святого, молися за нас, королева семьям, молися за нас, королева супокою, молися за нас, королева Беларуси, молися за нас, баранку Божий, який береш на собі грехи світу, даруй нам, Пані, баранку Божий, який береш на собі грехи світу, вислухай нас, Пані, баранку Божий, який береш на собі грехи світу, змилуйся над нами, Молись за нас, Святая Богородица. как стали годными образцами Христову. Молимся. Просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, нашу потребу не погорчай молением нашим, и от себя злой выбавляй нас Заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своим нас дорожай, Сыну Своим нас давай. Пане Jezu, Ty z miłosierności swojej polubił nas bez końca.
Ты, Езу, не хочешь смерти грешника, але прагнешь, каб ён пакаяўся і жыў у шчаслівай вечнасці. Мы удзячныя за Твою ахвяру і любоў да кожнага з нас, покорно прославляем Тебе и щиро доверяем Тебе наши парафиальные миссии. Просим Тебе, наш милосердный, бесконца летостивый и добрый Збавца, спошли Духа Святого и наполни сердце усіх парафіянаў Своею ласкою. Нехай Дух Святы умацовуе ўсё, што слабое, оздоровляе ўсё, што хворае, яднае ўсё, што раз'яднала варожасць і нянавісць. Нехай осветіць усё, што схавана ў цемры граху, вызваліць усё скаванае кайданамі залежнасцяў. Нехай ажывіць усё духоўна змярцвелае. Нехай Ён адорыць святара місіянера і кожнага з нас багаццем сваіх дароў і дапаможа нам адкрыць нашае сэрцы на бязмежнасць Тваёй ласкі. Нехай час парафіяльных місій, час абвяшчэння добрай навіны зменіць аблічча нашай парафіі, нашага горада, нашай краіны, усіх нашых супольнасцяў, каб гэтае аблічча і жыццё кожнага з нас былі мілымі Пану Богу, які так чакае нашага навяртання, пакаяння, нашай перамены ў сапраўдных дзяцей Божых. Праз Хрыста Пана нашага. Амин. Найсвятейшая Панна Мария, верная слуга воли Божией, Мати надеи, молися за нас. Перед величным сакраментом поклонимся щиро все, тратить моц второе право, Божа новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походит, Отцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в Найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували у сабе плён Твоего откупления, які живешь и владары с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Песню хвалы прими, и будь прославлены театры навеки. О, Иисус, Пане мой, прагну я жить
вершинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А Слово стало телом
Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Дякую вам за чудовний спів. Да,
Вітай, Марія, Христова Маті, дозволь нам грешним Тобі честь дати, привіти наші, просьби низькія, за нас молися. Вітай, Марія, Ты, что кормила свету избавление, и нам, як мати, дай поживление. От голоду нас нехай укрыє Твоя опека. Вітай, Марія, чистейша Панна, без греху скази, устережи нас хвороб зарази. Ты найстройнейша, райская лилия, а честь поветра. Вітай, Марія, тяжкий жалела над смертью сына, разбой и слезы, мати одина. Дай нам хвилины смерти тяжкие, спокойны будут. Вітай, Марія, приклад покори, полна благоди. Дай Беларуси спокой и згоду. Між нас хай згинуть сварки лихія, при нас одвойна. Вітай, Марія. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, сегодня собираемся на Святой Мши у 21-ю звичайную неделю, собирая нас тут сам Христос, и Он запрошає нас на свою вечеру, запрошає нас до Eucharistycznego стола, каб мы могли сілкуватися Его телом у нашей земной пилигримцы, каб быть мацнейшими, каб быть больш радостными, бо пробывание Иисуса у нашым житті – гэта радасць. Больше радасці нема, калі Бог у сэрцы чалавека. Ахвяру святой мшы, в якой удзельнічаем, складаю інтэнцыі про шчасця-здароўя і Божае благословення для Крыстыны, Александра, Ірыны,
за невядомых дабрадзеяў Марыі, Галіны і Алесі ў дзень нараджэння. Каб мы годна маглі скласці гэту найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи И свету змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету. Прими моление наше, які сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Боже наш Отче, Ты еднаешь души верных у одиным мкнении до неба. Дай народу Твоему любить Твои наказы и жадать исполнения Твоих обетцаний. Каб сярод зменлівасці гэтага свету мы узносілі наше сэрцы туды, дзе знойдзем сапраўдную радасць. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Я ведаю учинки їхні і задуми їхні, і прийду собрать усі народи і мови, і вони прийдуть і убачать мою славу. І встановлю сярод їх знак, і пошлю оцалелих з їх до народу, у Тарс, у Пул і Луд, у Месах, у Тубань і Явань.
на далёкія астравы, якія не чулі пра мяне і не бачылі славы мае. Яны абвесцяць славу маю між народамі і прывядуць усіх братоў вашых і ўсіх народаў у прынашэнне Пану на конях, на калясніцах і насілках, на мулах і вярблюдах у Єрусалем, на маю святую гару, кажа Пан, як прыносяць сыны Ізраіля прынашэнне ў чыстым начынні у дом Пана. Прызначу некаторых з іх святарамі і левітамі, кажа Пан. Это Слово Божие. Идите и обвяжайте Евангелие. Идите и обвяжайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте Яго усе плямёны, бо великая над нами Яго милосердность, и верность Яго трывае навеки. Идите и обвяжайте Евангелие. Читання послання до Габрея. Брати, ви забилися про заохочення, якое каже вам, як синам. Сыне мой, не погарджай покаранням Пана і не падай духом, коли Он докарає тебе. Бо кого Пан любить, того і карає, і б'є кожного, кого приймає як сина. Будьте терпливі до покарання. Бог ставиться до вас, як до синов. Ті ж єсть такий син, якого б не карав батько. Тепер усілякое покарання здається не радостю, а смутком. Але пазнее яно прынясе мирный плен справедливости тым, кого выхоўвала. Таму выпрастайце ваши опавшие руки и ослабленные колени. Рабіце простые стежки ногами вашими, каб кульгавы не збочыў, але каб выздаравеў. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Я дорога и правда и життё, каже Пан. І ніхто не приходить до Отца інакш, як тільки праз мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Луки. У той час, накіроўваючыся ў Єрусалем, Езус праходзіў праз гарады і вёскі і навучаў. І нехта сказаў яму: «Пане, няўжо мала тых, хто будзе збаўлены?» Езус жа сказаў ім: «Імкніцеся прайсці праз вузкую браму, бо кажу вам, многія будуць спрабаваць увайсці, але не змогуць. Калі гаспадар дому устане і зачыніць дзверы, тады вы, стоячы па-за домам, пачнеце стукаць у дзверы і казаць: «Пане, адчыні нам!» Але ён скажа ў адказ: «Не ведаю вас, адкуль вы». І пачнеце казаць: «Мы елі і пілі перад табою, і на вуліцах нашых навучаў ты». Але ён скажа вам: «Не ведаю вас, адкуль вы. Адыдзіце ад мяне усе, хто чыніць несправядлівасць». Там будзе плач і скрегатанне зубоў
калі ўбачыце Абрагама, Ізаака і Якуба і ўсіх прарокаў у валадарстве Божым, а сябе выкінутых вон, і прыйдуць з усходу і з захаду, з поўначы і з поўдня, і сядуць за стол у валадарстве Божым. І вось будуць апошнія, якія стануць першымі, і будуць першыя, якія стануць апошнімі. Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка. Што мы зараз апошнее слухалі? Апошнее, што гэта было? Евангелие, так? Пра што яно было? Апошнія словы якія былі? І вось будуць апошнія, якія стануць першымі, і будуць першыя, якія стануць апошнімі. Ведаеце, ёсць такое прысловие, што дзе скарб, там і сэрца, так? То, што мне найбольш дарагое, там маё сэрца будзе. Можна працянуць тое, што мне каштуе, там будуць мае думкі. Пытанне ўсім вам, пра што зараз думаеце? Які ж у мяне скарб, правда? Так шмат думак гэтых у нас лётае ў галаве. А сёння Езус кажа нам такія словы, якія: імкніцеся прайсці праз вузкую браму, бо, кажу вам, многія спрабуюць увайсці, але не змогуць. Для чаго кажу пра сэрца? Цудоўна, калі сэрца чуюць сэрца. Калі чалавек закаханы, то ён чуе сэрца закаханай, таксама і наадварот. Нават не трэба слоў. Так? Перажывалі такое? Калі сэрца чуюць сэрца. Ведаеце, як цудоўна, калі сэрца чалавека чуе сэрца Бога. Калі Бог прамаўляе да нас. Як яго пачуць? А гэта ўжо пытанне да кожнага з нас. Бо, каб пачуць сэрца іншага, трэба любіць. Што такое любоў? Это ахвяра. Але любоў праяўляецца ў ахвяраваным часе. Ахвяраваным часе свайго жыцця. Зараз спытаемся самі сябе, на што я больш за ўсё ў жыцці трачу часу? Несколько позиций. Молитва, телевизор, интернет, нейкае пустаслоўе, праца. На што я найбольш трачу часу? Напэўна, не на молитву. Не? На телевизор больш, правда? На интернет больш, так? Ну, але не на молитву. То значыць, я больш люблю інтэрнет, больш люблю працу, больш люблю телевізор, чым Пана Бога. Правильно? Это нормально. Пра якое сэрца можна казаць, если маё сэрца ляжыць для телевізора больш, чым да Бога? Прадставьте такую ситуацию. Сёння вам звоніць папа Леў і кажаць: я хочу з табой сёння з'есці вячэру. Павячэраць. Папа. Ваша реакция? А ён уже приехал. У вашем доме он хочет з'есці вячэру, быць разом з вами, з вашей сям'ёй. Вы сразу бегали, до этого рихтовались, правда? И думали: папа Леў приедет.
А хто важнейшы? Папа Лео альбо пан Езус? Пан Езус важнейшы. Папа — это не Бог. Намеснік Христа, так? Абраны першы сярод першых. А пан Езус хоча у вас быць у доме кожнага дня, без запрашэння. Ці мы рыхтуемся да гэтага? Альбо мы рыхтуемся толькі калі прыходзім на імшу, мы прыйшлі тут, адбылі гадзіну святой імшы, Пане Божа, вось табе ў гэты час, і пайшлі займацца сваімі справамі. Дзе скарб, там і сэрца. Ці маё сэрца чуе сэрца Бога? Мы можам сказаць, шмат часу трацім на працу, правда? Найбольш мы працуем. Але ёсць вельмі цудоўны выхад, каб і праца была прысвечаным часам для Пана Бога. Як гэта зрабіць? Ці можна гэта зрабіць? Бог стварыў чалавек не для таго, каб чалавек проста сядзеў і маліўся ўвесь час. А хто ж будзе хлеб пячы? Хто будзе нешта гатаваць, яшчэ нейкія іншыя рэчы рабіць? Дарогі, рамонты? Выхад. Бог вымагае ад нас добрасумленнасці альбо сумленнасці. Я магу сваёй працай прастаўляць Бога. І тая мая праца будзе малітвай на Божую хвалу. Як цудоўна, каб усе б добрасумленна выконвалі свае абавязкі. Неважна дзе. Ці гэта будаўнік, ці гэта медык, ці гэта хлебапек, ці гэта кіроўца, ці што. Добрасумленна выконваць тое, што ты робіш. На Божую хвалу. Гэта малітва. Маё жыццё павінна быць малітвай. І учыніць час працы часам прысвечаным для Бога вельмі проста. Быць добрасумленным. І тады якого часу у нас будзе больш? Часу прысвечанаму Богу. Бо ў працы мы служым бліжняму. Бо ў большасці ўсе працы звязаны я раблю, але нехта з гэтага карыстаецца. Дарагія браты і сёстры, тады, калі мы будзем больш часу прысвячаць Богу, тады можам сказаць, што Бог, Божае сэрца прамаўляе да майго сэрца. І я чую. Бо пачую словы, если такое чыніць не буду, не ведаю вас, куль вы, адыдзіце ад мяне ўсе, хто чыніць несправядлівасць. Мы лічылі, што мы такія справядлівыя. У касцёл прышлі, ружаніцы адмовілі, ранішняя вячэрняя малітва перад ядой і ўсё. Пытанне. Хто ж будзе збаўлены? Будзем збаўленыя ці не? Сёння пытаемся ў Езуса, хто ж будзе збаўлены? Ёсць такія вымаганні. Не будзем, не? Ці будзем? Ведаеце, самая, можа, вялікім ворагам у дарозе да збаўлення з'яўляецца роспач. Дзе ж я там ужо буду збаўлены? Я ж такі грэшнік. Стока грахоў. Так, гэта грахі, гэта мае ўчынкі, гэта тое, што я раблю дрэнна. Але Бог ёсць міласэрны. А вера — гэта не нешта, што абмяжоўвае чалавека, таксама як Божыя запаведзі, у нейкім сэнсе не рабі таго, не рабі таго, не рабі таго, тое не можна, гэта не можна. Але Божыя запаведзі не абмяжоўваюць і наадварот вызваляюць. Бог ніколі не робіць чалавека нявольніка.
Бог даў свабоду адзін раз і назаўсёды, не хочуць, каб мы былі марыянеткамі, каб мы танцавалі пад тыя нітачкі, якія дёргаюць нейкі артыст, Бог, і каб мы пад эту дудку плясалі. Не. Ён прапануе. Ён шануе нашу свабоду больш, чым мы самі. Бо грэх чыніць нас нявольнікамі, грэх нас прывязвае. І грэх – гэта смутак. Мы можам радавацца граху, але гэта часовая радасць, якую нам падсоўвае сатана, каб закрыць перад нашымі вачыма сапраўдную радасць свабоды ад граху. Як жа часта мы не можам прабачыць некаму, як жа часта мы не можам учыніць нечага добрага, і тым жа самым мы запісваем да тых: «Ідзіце, бо я вас не ведаю». І варта на кагосьці трываць крыўду, каб пачуць гэтыя словы? Трэба прабачыць, трэба паяднацца, любіць бліжняга як самога сябе. Дарагія браты і сёстры, менавіта мы павінны зразумець, што Бог нас жадае вызваліць з путаў гэтага жыцця. Бог нас моцна-моцна любіць. Ён хоча прамаўляць да нашага сэрца. Ён жадае, каб мы пачулі, толькі мы кіруем сваім сэрцам. Ці хочам мы пачуць Бога? Нешта смутнае кажу, правда? А насамрэч Бог вызваляе і дае радасць. Сёння цудоўны дзень. Бог нам даў яшчэ адзін дзень жыцця. Гэта радасць ці не? Радасць. Бог даў нам нейкую хваробу, выпрабаванне. Мы церпім часам. Але свае цярпенне долучаем да цярпення ў Хрыста за збаўленне свету, за заканчэнне войнаў, навяртання грэшнікаў. Мае цярпенне ахвяраванае сэнсам. Это радасць ці не? Цярпець за некага. Ахвяраваць сваё сэрца некаму. Нават кагосьці не ведаю. Вера – гэта радасць. Радасць вызвалення з граху. Нас чакаюць місіі. Праз тыдзень ужо зусім мала часу. І, ведаеце, місіі будуць тым бачным аналізам нашага рэлігійнага жыцця. Не прыйду, ну, значыць, мне не патрэбны Бог. Пра якое сэрца можна казаць? Бо мяне чакаюць іншыя справы. Не Бог чакаюць. Я там больш прысвячу часу, чым Богу. І гэта будзе бачна, хто прыйшоў, хто не прыйшоў. Не палохаю, а заахвочваю. Нікога не можна прымусіць, але хачу пераканаць вашае сэрца, што там павінен быць Бог. Час місіі – гэта святы час. Ці я сапраўды хачу перажыць гэты час у святасці, працы над сабой, аналізу свайго жыцця. Если хачу, то я прыйду, знайду час. Если не хочу, ну то Бог не прамовіць да майго сэрца. Не будзе таго дыялогу сэрца да сэрца. Што яшчэ вам сказаць? Ведаеце, кахайце Бога, ахвяруйце Яму сваё сэрца, сваё жыццё, свой час працы, усё жыццё на Божую хвалу. Не шкадуйце часу на малітвы, бо чым больш чалавек ахвяруе часу Богу, тым больш часу мае ў жыцці на ўсё астальное. Божая прысутнасць не абмяжоўвае, казаў, а вызваляе. І Бог жадае, каб мы былі свабоднымі ад граху,
каб мы былі моцнымі ў сваіх пастановах, каб наша жыццё было радаснае, нават з цярпенняў, нават з пераследу, нават з нейкага іншага зла, каб мы радаваліся, бо можам жыць у гэтай радасці, бо ў сэрцы ёсць Бог, і Ён перапаўняе, напаўняе яго. Чаго ўсім нам жадаю. Амен. Зараз вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Неба і зямлю, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло, народжана, а не створена. Ради Богу все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления сошел с неба и втеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас при Понским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один и святый католический и апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амен. Приносим Пану молитвы за нас самих, за Костел Святый и увесь свет. Молимся за святый костел, каб усе люди могли знайсці ў ім крыніцу збавлення. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за все народы свету, каб яны адчынілі дзверы сваіх краін Христу. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за миссионеров, каб усяму свету яны абвяшчалі Евангелие Христа. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех померлых верников, каб Христос принял их у владарство небесное. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраных, каб не глядячи на тяжкости, мы заховали правдивую веру. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в интенции этой святой мши, проще здоровья, Божие благословение, опеку Матерь Божией для Кристины, Александра, Ирины, Марии, Галины и Олеси в день народжения. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об супокоі ў свеце, об заканчэнні войнаў і святло Духа Святого для тых, ад каго это залежыць. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за вязняў, а ўмацаванні іх у веры і надзеі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх дабрадзеяў, працаўнікоў, якія аднаўляюць нашу святыню, за ўсіх ахвярадаўцаў, каб добры Бог усім нам, ім, адудзя просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай нашыя просьбы і вядзі нас шляхамі збаўлення праз Христа, Пана нашага. Амен. Наш Пан хлеб небесный між нами живе, и Он сонным надею и радостью
людских оперов, да нас на алтарь, как стать нам поживой, да есть себе удар. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабым, дає літа сила у серці своїм, любов'ю святою лагодить наш боль, і сум розганяє надії світло. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Усемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, Твой Сын свою ахвяру на крыже откупил нас и учинил своим народом. Просим Тебя, спошли Твоему костелу дар едности и супокою, прас Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами. И с духом Твоим. У гору серце, Озносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Ладно, это и справедливо. Сапраўды годна это и справедливо, слушна и збагавенна. Каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разом з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё,
якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў тая падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, Вызнаем Твоем воскресенье и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апостламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а не избавь нас от Злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала
Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, яки живешь и володариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокою всім нам, Боже, спокою всім нам, доброзичливо руки потиснем сусідям, всім усміхнемся, будем навек сябрами. Бог поміж нами, Бог між усіми нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Пане Всесвятый Боже, Ты воля Отца, Пресвятителя Духа Святого, просвещения за Отцем Свету. Який береш на себе грехи світу, И не допусти смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоною. Пане, я не варта, как Ты увайшов до меня, Але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Честь Тебе, слава, наш добрый Пане, с веку до веку не перестанет. С веку до веку не перестанет. И громада вся, верные люди, славить Тебя мы, Отче наш будем, славить Тебя мы, Отче наш будем. Дякуєм щиро, добрий наш Боже, за літостивий дар Твой пригожий, за літостивий дар Твой пригожий, что даровал нам наши законы, ласки своей дар, дал тут собранным, ласки своей дар, дал тут собранным. Ты на себе взял
на свет пришедший, Бог вечной славы, мел тут покута, тяжких немало. Мел тут покута, тяжких немало. Молимся. Милосердный Боже, праз гэты эўхарыстычны пасілак, верни здоровья нашим душам, перемяни нас дзеяннем Твоей ласки и дапамажы нам, каб мы заўсёды былі Табе даспадобы, праз Христа Пана нашага. Послухайте объявы. Сёння 24 жніўня, 21 звычайная нядзеля. На гэтым тыдні наступныя ўспаміны. У панядзелак 25 жніўня ўспамін святого Людвіка, 26 жніўня ўспамін на свяцейшай панны Марыі Чэнстахоўскай, 27 жніўня ўспамін святой Монікі, 28 жніўня ўспамін святого Аўгустына, біскупа і доктара касцёла, 29 жніўня ўспамін мучаніцтва святого Яна Хрысціцеля. У наступную нядзелю, 31 жніўня, распачынаюцца парафіяльныя місіі, якія пройдуць у нашым касцёле з 31 жніўня па 7 верасня. Праводзіць іх будзе ксёндз Андрэй Булка, францішканін канвентуальны. Час місіі – гэта святы час. Кожны павінен скарыстацца з гэтага часу. Можа, гэта апошні раз, калі мы можам удзельнічаць у місіях. Таксама павінен скарыстацца з іх плёнаў. На заканчэнне святых місій святую імшу о 12 гадзіне 7 верасня ўзначаліць ксёндз арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч. У часе святой імшы о 12 гадзіне будзем маліцца 7 верасня за ўсіх ахвярадаўцаў, працаўнікоў, парафіянаў, якія працавалі пры рамонце святыні і добраўпарадкаванні тэрыторыі. Імша будзе імшой удзячнасці Богу і людзям за тыя працы, за атрыманыя ласкі. Запрашаю ўсіх парафіян. Таксама ў часе святой імшы 7 верасня ксёндз арцыбіскуп Тадэвуш асвяціць місійны крыж, які рыхтуем да гэтых святаў. Таксама адбудзецца асвячэнне вітража у галоўным алтары, вітража Духа Святого ў выглядзе голуба і абраза нараджэння Маці Божай. І гэта хіба першы тыдзень, першая нядзеля школы. Таксама будзе благаслаўленне школьных прыладаў, гэта праз 2 тыдні, і благаслаўленне на новы навучальны год 7. Гэта я не напісаў, але наступную тыдзень напішу. Таксама распачнем катэхезу, запісацца можна на катэхезу. Добра. Таксама 7 верасня у нас на заканчэнні місіі арганізоўваем парафіяльны кірмаш. Запрашаем усіх, хто можа пячы розныя рэчы, вырабляць, смачна, малюе, рамесленнікі, розныя рэчы. Запрашаем. Каго, можа, ведаеце, хто з цукеркамі ездзіць па фэстах, можа, самі нешта можаце спячы, зефір, напрыклад, можа, яшчэ штосьці, нейкія вырабы, хто малюе, калі ласка, прыходзьце 7 верасня, нядзеля. Тут будзе зроблены месцы. Будзем святкаваць. Таксама 7 верасня пасля святой імшы